Усім прывітанне, з вами Дмітрий Лукашук, і як звычайна абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна ў гэты дзень і ў гэты час, хоць не ў студыі, а па зуме, ну што зробіш, рознае здараецца, але абмяркоўваем усе падзеі і навіны разам з нашим гостцем штотыднёвай праграме з кіраўніком Цэнтра варшаўскага палітычнага аналізу і прагнозу, доктарам палітычных навук і сябрам вольнай Беларусі Павлом Усовым. Добрый день, спадар Павел. Вітаю. Спадар Павел, я б хацеў, ведаеце, пачаць для разгону з такой тэмы. Вот нешта апошнім часам павадзіўся Лукашенко розныя там масавыя мерапрыемствы збіраць, перад імі стэндапы свае праводзіць, і не адна гэтая сустрэча не абыходзіцца без таго, каб не ўзгадаць падзеі 20-го года. І расказвае ўжо ізноўку, як яны там утрымалі краіну на мяжы там перад нейкай безданню, і там як з аўтаматамі бегалі, і як яго там как бы схілялі до таго, каб ён жорстка з гэтым усім спробай пераварота справіўся, а ён там не адмовіўся страляць. Чаму да гэтага часу так баліць? Чаго гэтую тэму да гэтага часу ён не можа абысці ні в адной сустрэчы? Па-першае, да гэтага часу крызіс трывае, калі не, скажем, палітычны абостраны крызіс, які быў яскрава выразны ў 20-м, 21-м і нават у 22-м годзе, тым не менш наладзіць працу канчатковай сістэмы і тым больш аднавіць палітычны кантракт, які Лукашенко жадае аднавіць з грамадствам, не ўдалося, і усцяж крытычныя настроі сярод беларусаў і замежжа, і ўнутры самой краіны яны трываюць, яны даволі моцна артыкуляваныя, і гэтая незадаволенасць нікуды не падзелася. То бок той пратэсны патэнцыял, тая энергія, яна прыдушана рэпрэсіямі і тэрорам, але сам па сабе суб'ект гэтага незадавальнення і суб'ект магчымага выбуху сацыяльна-палітычнага, ён у Беларусі застаўся, нягледзячы на тое, што частка беларусаў выехала з краіны, там па розных дадзеных да 200 тысяч чалавек, але гэта не 1 мільён і не 1,5 мільёна, якія заўсёды былі за дэмакратычныя перамены. І другі момант, канешне, сам асабіста Лукашенко гэта перажыў даволі моцна, і усе мы памятаем ягоныя спробы спыніць рознымі рашэннямі, часам ввогуле ідыёцкімі, вось гэта пашырэнне крызісу. Бо сітуацыя была такая, што любое рашэнне, якія прымаў Лукашенко, яны прыводзілі яшчэ да большага паглыблення гэтага крызісу. Зразумела, што ён адчуваў, што траціць уладу, што блізкія людзі, не з самага бліжэйшага атачэння, але з сістэмы, з наменклатуры пачалі сыходзіць, што для яго было яшчэ большым шокам. Ну і, канешне, трэці момант – гэта тлумачэнне такім чынам той унутранай палітыкі, якую праводзіць усцяж Лукашенко, рэпрэсіі, тэрор, задаўліванне грамадства, і паралельна з гэтым падрыхтоўка да прэзідэнцкай кампаніі 25-го года. То бок, што ён зараз прадае грамадству, акрамя таго, каб аднавіць гэты кантракт, ён яшчэ спрабуе прадаць новы міф, які яны ўтвараюць, што нібы нейкія трэція сілы намагаліся дэстабілізаваць, разарваць краіну, а мы яе ўратавалі. Таму ніякай гульні ў дэмакратыю не будзе з аднаго боку, а з іншага боку я, як гарант вось гэтай стабільнасці, павінен, хаціце вы ці не хаціце застацца пры ўладзе, хаціце вы галасаваць за мяне, не хаціце, але прагаласуеце. То бок гэта умоўна падрыхтоўка да вось такога выніку, які намагаюцца намаляваць у 25-м годзе. Ну і апошняе,
что я хотел бы сказать, калі параўнаць з ситуацией у 2020 годзе, яна была вельмі крызісная, і нават перад самімі выбарамі гэтаму спрыяў ковід і неадэкватная палітыка рэакцыі Лукашенко на тое, што ў краіне адбывалася. На пачатку, мы памятаем, усе падтрымлівалі Лукашенко, казалі, што Лукашенко малойцы, што не зачыніў краіну, што не зачыніў прадпрыемствы, што вось Беларусь адчыненая, нават чэмпіянаты праходзяць. А потым, як аказалася, што гэтая палітыка памылковая і фактычна прывяла да сур'ёзных наступстваў, масавыя мерапрыемствы, ён пачаў неадэкватна рэагаваць, казаць, што я ўсё правільна раблю, а вы самі вінаваты. Гэта сталася адной з галоўных прычынаў дэвальвацыі і раскладання палітычнага лідарства. Лукашенко не паказаў сябе вось тым бацькам, які вобраз якога стварыў, што ён апекун, што ён там паедзе да хворых, адразу да памерлых, дасць там пачку грошаў, каб дапамагчы сям'і. Ён гэтага нічога не рабіў. Ён гуляў у хакей, ён скардзіўся знову на народ, ён абвінавачваў у смерці, у хваробах саміх беларусаў, намагаўся іх туды на апарат прыцягнуць, у школы гнаў, і гэта справакавала вось першы і галоўную рэакцыю фактычна прадумовы для крызісу палітычнага 20-го году. Зараз, разумеючы, што трэба нейкім чынам аднавіць сваё лідарства, хаця б вобраз лідарства, ён намагаюцца быць усюды. Вось гэта спроба аднаўлення свайго палітычнага лідарства, кіравання, то ён там адной рукой пляжыць усіх чыноўнікаў, што яны не выконваюць ягоныя загады, едзе з сялянамі размаўляе, потым са студэнтамі размаўляе, то бок сваёй актыўнасцю ён намагаецца паказаць, што ён яшчэ у стане кіраваць краінай і яшчэ ў яго ёсць харызма. І я думаю, што вось менавіта у гэтым асноўная мэта ўсіх гэтых мерапрыемстваў, усіх гэтых выступаў, аднаўленне лідарства, альбо спроба харызматызацыі, можна так сказаць, новага этапу вось палітычнага лідарства, каб прынамсі нейкая умоўная ўсё ж такі падтрымка для яго была. Нават з боку тых людзей, якія вагаюцца, якія пасіўныя, але разумеюць, што вось ён рэальна кіруе, ён там нешта робіць, і як звычайна людзі на гэта ўсё рэагавалі, ездзяць да студэнтаў, выплачваюць заробкі, выплачвае пенсіі, падымае пенсіі, змагаецца з карупцыяй. Вось гэта візуалізацыя таго, што ён аднавіўся як лідар. Бо ў 20-м годзе гэта быў натуральны султан. У паліталогіі ёсць такі тэрмін султанізма, так, султанізацыя рэжыма, калі рэжым закупліваецца, лідар фактычна не цікавіцца палітычнымі падзеямі, усім запраўляюць ягонае блізкае атачэнне, ён жыве ў камфорце, аточаны прыгожымі дзяўчынамі, вось гарэм нават з'яўляецца, дарэчы, у расійскіх СМІ даволі шмат пра гэта пісалася ў 20-м годзе. І вось менавіта, можна знову прыгадаць, як ён гарбузы збіраў з дзяўчынамі, як ён там на лесапасадкі ездзіў, як там ён прымаў сябе ў іх там у доме і гэтак далей. То бок, а гэта ўжо нішто іншае, як сведчанне таго, што яму вось такі домашні комфорт, яму не да палітыкі, ён ужо не можа трымаць, як скажем, жезл кіравання. І зараз ён, разумеючы вось свае памылкі, што ён зрабіў велізарнейшую памылку тады, калі спусціў на тармазах выбарчую кампанію, пакінуў яе ў руках там Эйсмонт і Качанова, і гэта прывяло да катастрофы. Намагаецца зараз якраз таки правесці такую хардкоровую прэзідэнцкую кампанію, самастойна паказваючы, што ён у стане кіраваць краінай наступныя 5 год. Вось, на маю думку, асноўныя такія палітычныя фактары ягонай сённяшняй, апошняй вось такой актыўнасці. Вы
кажучы там про тое что знешнія сілы ў 20-м годзе нейкім чынам уплывалі на падзеі, сказали слово нібыта. Гэта ўсё ж таки вызначэнне якога вы прытрымліваеце, як вы асабіста ацэньваеце трэція сілы мелі нейкія ну как бы прысутнасць у тых падзеях? Умели, гэта была Россия. Это нават не нібы, а дастаткова ясна, што за гэтымі падзеямі у тых ці іншых варыянтах і сцэнарах стаяла Россия. І гэтая кампанія распачалася з паяўленнем у Беларусі амбасадара Бабіча. І зараз я думаю, што кожнаму, хто больш-менш яшчэ цікавіцца палітыкай, павінна было быць ясна, што адзінай дзяржавай і адзіным палітыкам, які атрымаў ад гэтага абсалютна 100% выгаду, была Россия і Путін. І тое, што Крэмль намагаўся выкарыстаць гэтую сітуацыю і ўмешваўся ў працэс, гэта дакладна. Ну, тут на сённяшні дзень пытанне, ці яны ад самага пачатку гэты план распрацавалі, гэтага даведацца. Мы можам толькі праз нейкія ўскосныя чыннікі, праз тую ж дзейнасць Бабіча, праз актыўнасць расійскіх СМІ, у тым ліку прапагандысцкіх у 19-м, на пачатку 20-го году. Ну і ўскосна з'яўленне людзей, якія ў той ці іншай ступені, скажем, хутчэй больш, чым менш, былі звязаныя з расійскімі інстытутамі. Вось гэта фактары, якія дазваляюць ускосна і непасрэдна казаць пра тое, што, канешне ж, за гэтым усім стаяла Россия. Нават і Лукашенко неаднакротна ў 20-м годзе казаў, што нейкія там алігархі намагаюцца расійскія арганізаваць пераварот. Зразумела, што калі наступіў крызіс, ён наўпроста не можа абвінаваціць Россию, бо гэта азначае фактычна дэлегітымізаваць сябе, бо адзіны легітымізуючы бок у гэтай сітуацыі, як і потым засведчылі падзеі, была Россия. Ён не мог публічна адкрыта сказаць, што Россия намагаецца яго прыбраць, бо адразу ж гэта магло б прывесці да яшчэ большай дэкансалідацыі сістэмы. Бо і так нават ускосна людзі, якія працавалі ў розных штабах, верылі у тое, што ўсё ж таки Россия вырашыла прыбраць Лукашенко. Таму такая была актыўнасць у тым ліку з боку былых чыноўнікаў, якія ніколі бы не зарызыкавалі, калі не былі б упэўнены ў тым, што нехта даволі моцны стаіць за тымі кандыдатамі, якія паўсталі, узніклі ў 20-м годзе. Канешне, дзеля таго, каб потым нейкім чынам абгрунтаваць і рэпрэсіі і паварот у Россию, Лукашенко, як заўсёды, ва ўсім абвінаваціў Захад. Ну, гэта зразумела. І перш за ўсё для ўнутранай легітымізацыі, што вось менавіта Захад хацеў тут краіну нашу знішчыць. Але все мы зараз, я ўпэўнены, што ўжо няма таких людзей, якія яшчэ сумняюцца ў тым, што за працэсамі ў 20-м годзе стаяла Россия. Ну, а я вам зараз на канкрэтным прыкладзе, я нездарма распачаў гэтую тэму і зараз даў дакладненне, я вам зараз пакажу, што ўсё ж таки не ўсе людзі перакананыя, што за гэтым стаялі палітыкі, у тым ліку і ваши, прасці господі, калегі. Да прыклад, вядучы тэлеграм-канала «Беларусь в рэальнай палітыцы», палітолог Дзяніс Мельянцоў, як нібыта спрабуючы пацвердзіць усе тыя факты і высновы, якія былі выкладзеныя ў недаўнім артыкуле на нашай ніве, прысвечанай вось яго шляху творчаму на гэтай ніве, ён выдаў такое сваю чарговы допіс у себе ў тэлеграм-канале. Падставай стала как бы нібыта тое, што вот ну у людзей не укладваецца ў галаве, як это так, с аднаго боку выпускаюць палітвязняў, з другога боку новыя суды і затрыманні, працягваюцца рэпрэсіі. С аднаго боку хочуць палепшыць адносіны з Польшчай, з другога боку разбураюць помнік польскім жаўнерам, не выпускаюць пачобута і гэтак далей, гэтак далей. І ён тлумачыць. Я цытую на мове арыгінала. Дзяніс, былы сябра моладзі БНФ, дзякуй табе за
чистый русский язык. Следствием попытки переворота 2020 года и начала войны в 2022 году с последовавшими санкциями и блокадой стало осознание Минском для себя трех главных императивов. Первое – выжить. Второе – чтобы от нас все отстали. Третье – достичь долгосрочной устойчивости. Ну, тлумачение первого пункта я пропускаю, тут все зразумело. Второй – первый императив там предполагал там то и сё, второй предполагает суверенизацию политики таким образом, чтобы внешние силы не могли впредь дестабилизировать политическую систему страны. Главным образом это относилось к Западу. Но не только к нему. Этот пункт предполагал зачистку любых агентов влияния, а также отбрасывание использовавшихся раньше тезисов о стремлении к постепенному принятию европейских ценностей и стандартов. Любые, даже риторические попытки влиять на политический процесс извне становятся абсолютно неприемлемыми. То есть вот вам доказ того, что там лічаць и просовывают тезис «виноватый за всем стоит Захад». Але тут вот зачистка любых агентаў уплыву адбываецца зараз у Беларусі, ці ўсё ж таки не зусім? Ну, тут вы ужили такое слово «коллега». Так, Дмитрий, хотел бы до вас вам пытание задать. Ці вы азаронка за коллегам своим лічыце? А я сказал перед гэтым «Прости, Господи». Думаю, что не трэба ўжываць таких словаў. Конечно, тыя, хто працуюць на рэжым сёння, так нават не скажу у навуках гуманітарных ці ў інфармацыі, но яны обесцениваюць і прафесію, і гэтую навуку, і паліталогію, і аналітыку, бо тое, што вы прачыталі, абсалютна ясны прапагандысцкі тэкст, пасыл, дзе наратыў галоўны абслугоўваць тую палітыку, і яна заўсёды была, гэта яшчэ да 20-го году, ліберальны клуб, ён быў заняты тым, што абслугоўваў парадыгму, якую распрацаваў Макей. Што цікава, тут все ж таки варта заўважыць, што ні Прэй-Германа, ні Меленцова, я спадзяюся, што яны не з'явяцца на ваших праграмах і ў ваших перадачах, і што дэмакратычныя СМІ все ж таки не будуць даваць пляцоўку такім людзям, але з'яўленне знову, аднаўленне, бо пасля 20-го году ў нейкай у публічнай прасторы, тым больш на старонках нашай Нівы, ну, на старонках нашай Нівы ўсё рознае з'яўлялася, і трэшавае таксама, і гэта у тым ліку тэкст Меленцова сведчыць пра спробы якраз такі выкарыстаць тыя ж самыя механізмы і тых же самых аналітыкаў праз новае кіраванне. Так, штосьці зараз? Відэо у вас адключылася. Ага, выбачаюся. Намаганне рэжыма выкарыстаць тыя ж самыя метады, якія эфектыўна выкарыстоўваліся ў тым ліку і былых аналітыкаў у распаўсюдзе сваіх патрэбных наратываў. Там адчапіцеся да нас, у нас стабільнасць, там нейкая ўнутраная суверэннасць, прызнайце, прыміце так, як гэта ёсць. А мы будзем паступова нечым там гандлявацца, некага там выпускаць, але не разлічваеце на тое, што рэпрэсіі ў Беларусі скончыцца. Ну, дарэчы, пра гэта тое, якая будзе ўнутраная палітыка і якая будзе знешняя палітыка, мы з вами размаўлялі на мінулым тыдні. Я вам дакладна апісаў той сцэнар і той кірунак, у якім будзе дзейнічаць рэжым Лукашенка, і фактычна Меленцов пацвердзіў толькі з прарасійскім наратывам, якая будзе парадыгма унутранай і знешняй палітыкі, што ніякай не лібералізацыі, ні з гэтым на гэта не разлічваеце, ніякай інстытуцыялізацыі грамадзянскай супольнасці не будзе, ніякага развароту на захад не будзе. Канешне, Спадар Павел, можно я вас перабью коротко? Просто вот вы сказали тое, что як подтверждение, я просто одну яшчэ цитату, одну фразу, просто як подтверждение ваших слов и ваших аналітычных здольнасцяў, тое, что вы сказали, и тое, что кажа зараз Меленцов. Очевидно, что либерализации внутриполитических практик и
уступки Западу по вопросам организации избирательного процесса как предварительные условия нормализации отношений останутся в прошлом. Возможны будут либо прагматичные размены, политзаключенные на отмену санкций, либо уступки на принципах взаимности. Ну, дакладна. І вось гэты наратыў ён будзе інтэнсіўна прасоўвацца на захадзе, і тут захад стаіць перад выбарам. Ну, ён павінен разумець, гэта рэальная палітыка, і змяніць яе ён ужо не будзе ў стане паўплываць, пакуль ёсць Расія. І тут асноўным элементам, пра што Меленцоў не ўзгадаў, гэта фактар Расіі. Ён пра Расію ўвогуле нічога, як мы бачым, не сказаў. А чаму? Бо зараз сказаць нешта супраць Расіі небяспечна, нават для праўладных аналітыкаў, бо можна сустрэцца не толькі з вострай крытыкай, а пэўнымі дзеяннямі. Так што шчыра па праўдзе трэба адзначыць, што там ёсць такі момант, калі ён кажа, што эканоміка зараз пераарыентавалася на Расіі, залежнасць ад Расіі, но это не заўсёды добра, таму што блакада са стараны Запада, ну то есть вот тому что калі раптам вот зараз адносіны добрыя, і гэта добра, а калі адносіны зменяцца, что было ўжо у нашай гісторыі, то гэта можа, как бы мовіць, стаць не вельмі добрым, мягка так кажа. Акрамя эканамічна не ўзгадаў чамусьці ўцягнення Беларусі ў вайну, не ведаюць, там ёсць у гэтым тэксце, не чытаў, размяшчэнне войск расійскіх і размяшчэнне ядзернай зброі. Зразумела, што у той рэчаіснасці, у якой ён знаходзіцца, пра гэта казаць вельмі небяспечна, бо наратывы палітычныя, я думаю, што даволі моцна кантралююцца і фільтруюцца расійскімі пэўнымі агентамі інфармацыйнымі і, быць можа, палітычнымі. Ну, але яшчэ раз падкрэслю, тут ставіцца перад захадам выбар. Вы павінны прыняць тое, як і гэта ёсць, рэжым не будзе змяняцца, але вы можете вызваліць, прынамсі, палітычных вязняў. І мы знову вяртаемся да той праблемы, якую мы з вами на мінулым тыдні абмяркоўвалі, маральнага выбару. Так, што з'яўляецца большай каштоўнасцю выратаваць хаця б некалькі чалавек, разумеючы, што рэжым не зменіцца і што палітычныя вязні будуць з'яўляцца і рэпрэсіі будуць працягвацца, альбо далей ціснуць, пры гэтым таксама разумеючы, што гэта не прывядзе да зменаў рэальных унутры Беларусі, пакуль яна знаходзіцца пад масіраваным ціскам Расійскай Федэрацыі і пад кантролем. Вось гэта рэчаіснасць трэба асэнсаваць, зразумець і прыняць адпаведныя крокі. Я лічу ў гэтай сітуацыі, у якой мы знаходзімся, асабліва калі ёсць вось гэты ціск, не тое, што ціск, а нават кантроль і стратэгічная залежнасць, прынамсі намагацца ў гэтых умовах выцягнуць з вязніцы людзей коштам нават гандлю. Вот я выбачаюся, толькі што прыйшла навіна, што Лукашенко падпісаў указ аб памілаванні яшчэ 30 асуджаных, як яны тут пішуць, за злачынства пратэснай скіраванасці. Імёны, як і звычайна, не называюцца, але адзначылі, што у ліку памілаваных 7 жанчынаў і 23 мужчыны. Большасць асуджаных з'яўляюцца бацькамі непаўнагадовых і малагадовых дзяцей. Вот толькі што такая навіна прыйшла. Ну, знову это пацверджанне таго, што я яшчэ і раней казаў, што Лукашенко будзе вызваляць групамі і паказваць сваю там міласэрнасць і гуманізм дзеля аднаўлення ўнутранага палітычнага кантракту, узмацненне, скажем, нават я б не сказаў даверу, але просто хаця б такога пасіўнага прызнання ягонага кіравання з аднаго боку перад выбарамі і дабіцца вось перазагрузкі палітычнага кантракту, каб было мага менш затрачана рэсурсаў на правядзенне выбараў, просто каб не было нейкіх там неспадзяванасцяў, хаця я думаю, што кантроль будзе даволі пашыраны.
А з іншага боку, такім чынам таксама падкрэслівае слабасць апазіцыі, што апазіцыя ўплываць не можа на сітуацыю ў Беларусі, на вызваленне палітычных вязняў ўплываць не можа, і што размаўляць трэба захаду непасрэдна з ім, без удзелу нейкага там апазіцыйнага, бо апазіцыя ўплыву на сітуацыю ніякага не мае. То бок ён ужо адчувае, калі ўжо так пачынаецца умоўна, ну, за апошнія некалькі месяцаў амаль 100 чалавек так было вызвалена, калі я не памыляюся, то гэта ўжо паказчык, што ён упэўнены, што выпушчэнне палітычных зняволеных ужо не будзе успрынятае як слабасць, што ён ідзе на саступкі пад ціскам санкцый, што гэта ніяк не паўплывае на успрыняццё яго з боку там сілавых структур, што гэта пэўная такая гуманізацыя, крызіс, абвостраны крызіс падаўлены інстытуцыянальны. Зараз мы павінны прыйсці да нейкай згодай, умоўна перагарнуць старонку. Дарэчы, як мы паглядзім, прааналізуем наратывы, якія з'яўляюцца ў апазіцыйных структурах, яны ўсё больш і больш часцей гучаць менавіта гэтыя парады, гэта інфармацыя, што трэба дамаўляцца, мы прайгралі. Я не наконт прайгралі, гэта будзе сказанае неправільна. Думаю, што пытанню вас ізноўку не відаць, спадар Павел. Тут штосьці, выключаецца гэтая камера. Пытанне з тым, ці мы прайгралі, ці мы не прайгралі, у кантэксце чаго, так? Пытанне у чымсьці, безумоўна, у палітычным сэнсе, у палітычнай барацьбе ўнутры Беларусі мы, як грамадства, прайгралі, але у аднаўленні, скажем, і палітызацыю, аднаўленні нацыянальнага адраджэння, безумоўна, беларускае грамадства, прынамсі, немалая яе частка выйгралі, перамаглі, і гэта можа спрыяць далейшай інстытуцыялізацыі нацыянальнай свядомасці, нацыянальнага рушання. Таму казаць адназначна, што ўсё, мы прайгралі, трэба прасіць памілавання і станавіцца на калені перад Лукашэнкам, гэта памылкова. Канешне, я разумею, што шмат хто хоча знову вярнуцца і ўпісацца ў сістэму, але гэтага ўжо ніколі не будзе. Гэта факт, і з гэтым яны павінны прымярыцца. Ніякія там спробы спадабацца прапагандыстам ці Лукашенка на іх уласнае жыццё і сітуацыю не паўплываюць. Яны выкінутыя сістэмы, яны з'яўляюцца значна большымі ворагамі, тыя, хто сышлі з сістэмы, нават чым прадстаўнікі апазіцыі, якія заўсёды стаялі на прынцыповых пазіцыях, і вяртанне ў сістэму ўжо немагчыма. Таму галоўная задача сённяшняй дэмакратычнай супольнасці захаваць хаця б тое, што засталося ад гэтай маральнай перамогі, псіхалагічнай перамогі, ад культурнай перамогі, ад вынікаў гэтых падзей, каб гэта не змарнатравіць. Паглядзім, як далей будзе разгортвацца сітуацыя. Я пакуль у кантэксце захавання гэтага капіталу не вельмі аптымістычна гляджу. Вот людей все ж таки вот эта тема вызволения по помилованию, скажем так, хвалюе. Владимир Кисляк пишет: люди отсядзелі 95% термину, и он их выпускае. Далее идут не вельмі там, скажем так, приемные розныя характарыстыкі у бок, але тым не менш, вот такое меркаванне. И гэта сапраўды так, калі паглядзець по пераважнай большасці тых, хто быў вызвалены на папярэдніх гэтых вызваленнях, то там за выключэннем асобных людзей пераважнай большасці заставалася сядзець не вельмі шмат. Безумоўна, кожны дзень там у гэтых жорсткіх жудасных умовах гэта лепш не знаходзіцца, і гэта добра, што людзі выйшлі раней, але тым не менш тым, каму далі вялікія тэрміны, там і знаходіцца ніхто і не мілуе. Максим піша: чаму не называюць прозвішчы вызваленых, ад каго іх хаваюць? Прозвішча вызваленых гэта можа быць адна з умоваў, так, і сваякі, прынамсі з тых інфармацый, размоў, якія атрымаў, размаўляючы, сустракаючыся з людзьмі, якія займаюцца
справамі палітзняволеных, людзі баяцца казаць свае прозвішчы, сем'і баяцца пра гэта казаць, нават гэта ўжо такі даволі шырокі фактар паводзінаў, калі кагосьці арыштоўваюць па палітычных матывах, сваякі не распаўсюджваюць гэтай інфармацыі, баючыся, што можа быць гор. Я тлумачу гэта вось менавіта такой небяспечны ўсцяж сітуацыі для людзей, якія баяцца апынуцца, тым больш што напэўна выходзяць ведаеце, з пэўнымі умовамі, так што калі ты штосьці зробіш, штосьці скажаш на працягу гэтых 2 месяцаў, то ты знову вернешся ў вязніцу, і людзі не будуць рызыкаваць, не будуць размаўляць, пакуль яны знаходзяцца ў Беларусі. Гэта трэба разумець. Другі момант. Я абсалютна згодны з спадарствам, што гэта не вызваленне, ніякае. Не можа быць вызваленне. Тыя людзі, якія з'яўляюцца знакавымі фігурамі у пратэсце 20-го года, яны не выйдуць. Яны не выйдуць, яны нават, я думаю, што калі пры нейкіх абставінах можам прасцэнараваць, пры якіх абставінах яны могуць выйсці з вязніцы, але, напэўна, не ў бліжэйшыя гады. Ні па якай амністыі яны не выйдуць. І мы ўжо аналізавалі, чаму. Перш за ўсё таму, што яны кінулі яму персанальны выклік. Лукашенка ніколі не прабачыць Ціханаўскаму, які у размове з адвакатам казаў пра тое, што мы Колю пасадзім. Для Лукашенка гэта фактычна смяротны вораг. Гэта трэба браць у разлік, нават калі будуць пісаць памілаванне і падзеі, тое, што, напрыклад, і знаку набавілі тэрмін сыну Бабарыка, так, за злое захаванне, кепскае захаванне ў вязніцы, непадпарадкаванне адміністрацыі, то бок яны будуць людзей проста у вось гэтых нішчыць у вязніцах. І з гэтым гэта трэба разумець. Але тут узнікае пытанне, што рабіць з сітуацыяй. Вось гэтая сітуацыя. Якія ёсць выхады, якія ёсць інструменты, каб, прынамсі, людзей выпускалі там за 2, за 3, за 4, можа, за паўгады да сканчэння тэрміну. І, прынамсі, не давалі новых тэрмінаў, як далі таксама і Каці Андрэевай, і Паліне Шарэнда-Панасюк. Паглядзіце, што яны робяць з гэтымі людзьмі. Іх трэба выцягваць. Ці пагадзіцца з тым, што вось іх бы там проста нішчылі, яны там гінулі. І зразумела, што ніякіх гарантыяў рэжым ні Лукашенка даваць не будзе. Вы пойдзеце там на саступкі, мы ўсіх там умоўна некаторую групу людзей вызвалім. Такога, канешне, не будзе. І што ў гэтай сітуацыі рабіць? Цалкам ізаляваць Беларусь? Проста пабудаваць мур, зачыніць там транзіт? Гэта не зменіць рэжым. Толькі вайсковая інтэрвенцыя магчыма для нейкай змены сітуацыі ў Беларусі, але мы ўсе з вами разумеем, сцэнар абгаворвалі, вось такі курскі, які можа ў Беларусі адбыцца, умоўна магчыма, але мэтанакіраванай, свядомай, распрацаванай інтэрвенцыі, гуманітарнай, ААН ці іншых структур у Беларусі не будзе, асабліва пакуль ёсць Расія са сваёй ядзернай зброяй і зброяй, якая размешчана ў Беларусі. І што ў гэтай сітуацыі рабіць? Не гандлявацца, пакінуць людзей, не выцягваць іх? Я думаю, што тут ясны адказ, што ўсімі спосабамі, нават запрасіўшы там Рыжанкова, калі гэта насамрэч паўплывае на тое, што людзі выйдуць раней з вязніцаў, некуды там у Швайцарыю ці ў Прагу, вартая сведчаў. Это вартая справа, калі гэта прывядзе да вызвалення 1, 2, 10, 50 чалавек. Чаму не паспрабаваць? Калі іншыя метады ў сённяшняй сітуацыі проста не працуюць, альбо іх выкарыстаць сёння немагчыма. Вось, калі ласка, перад вами выбар. Я не веру ў тое, што Захад там спыніць гэты транзіт з Китая. Не спыніць ён праз Беларусь, але нават калі спыніць гэта, будуць ісці праз расійскія порты, праз расійскі паўночны шлях, праз паўднёвае мора і акеан, а беларусы будуць гнісці у вязніцы. Таму трэба спрабаваць і гульню у сённяшняй сітуацыі, калі коштам ёсць чалавечае жыццё. Пры гэтым разумеючы, што, безумоўна,
ні дыялог. Я про гэта пісаў яшчэ там у 15-14 годзе. У сітуацыі, з якой мы маем дачыненне ў Беларусі, ні санкцыі, ні дыялог да змены сітуацыі ў Беларусі не прывядуць, калі ёсць такое моцнае заплечча, як Расія, і калі Расія зацікаўлена ў тым, каб зрабіць з Беларусі вось такі стратэгічны плацдарм. Але глядзіце, я ізноўку вярнуся да гэтых ужо прачытаных словаў Мельянцова, але ўжо на фоне гэтай навіны пра чарговае вызваленне. Так, возможны будут либо прагматичные размены, политзаключенные на отмену санкций, либо уступки на принципах взаимности. Но где вот гэтые принципы взаимности, где отмена санкций? Как бы люди выходят, а Захад не ідзе на некие абмеркаванні, на дыялог, не заўважае гэтага, ці некія прынцыпы іншыя? Прынцыпы, я думаю, что у іх няма іншай стратэгіі на сённяшні дзень. Захад вельмі непаваротлівы у прыняцці, бо што такое Захад? Кожная краіна і еўразвяз, яны высыходзяць з нейкіх там уласных інтарэсаў і уласнага разумення сітуацыі. Галоўная праблема ў тым, што данесці нейкую іншую альтэрнатыўную стратэгію, што ў гэтай сітуацыі не толькі санкцыі, а пэўная гульня магчыма, няма каму. Бо асноўны наратыў і офіса і АПК, які на Захадзе прызнаецца умоўна, так, як прадстаўніцтва Беларусі, які іх слухаюць, з'яўляецца санкцыі, ніякай гульні, ніякага гандлю. Вось санкцыі, зачыніце ўсё, ну зачынілі, ну і што? Што можа Захад зрабіць, не адыходзячы ад праблемы санкцый? Ну, я ўжо не кажу пра забарону ўезду беларусам на сваіх аўто у Літву, Латвію, Эстонію. Гэта якія санкцыі? Супраць каго яны, не разумею? Альбо там забарона ўвозу тавараў, харчавання ці ўласнага ўжытку з еўразвязу ў Беларусі. Яны супраць каго санкцыі? Супраць Лукашенка ці супраць Пуціна? Ну давайте, калі няма розніцы, няхай палітычнае асяроддзе, гэта істаблішмент скажа, ну беларусы самі ва ўсім вінаваты і няхай будуць татальныя санкцыі, няхай усім будзе кепска. Бо яны не хочуць нас падтрымліваць і змагацца супраць рэжыму. Ну тады шчыра скажыце. А то яны кажуць еўрапейцы, еўрапейскія палітыкі, што беларусаў мы адрозніваем ад расейцаў, што Беларусь мы адрозніваем ад рэжыму, але чамусьці татальныя санкцыі ўводзяцца якраз такі і ад іх церпяць простыя грамадзяне. Гэта як патлумачыць? Патлумачыць тым, што няма ні іншага бачання, яны нават над іншым бачаннем не працуюць. Што можна было б зрабіць? Нават не ў межах санкцый. Аднавіць рух прымежны. Ну, канешне, там ёсць пэўныя рызыкі, але вось гэта кропкава. Аднавіць рушанне цягнікоў у тую ж Варшаву. Нейкім чынам паспрабаваць выпрацаваць формулу аднаўлення там палётаў у Беларусі. Гэта цяжка, безумоўна, там з розных прычын, у тым ліку з прычыны вайны. Ну, але так ці інакш, можна нейкія падыходы, стратэгічныя аналізы ў гэтым накірунку выпрацаваць, каб выцягваць людзей, каб вось пашыраць прастору ўзаемадзеяння з Беларусю і з беларусамі, а не зачыняць яе. Бо тое, што паказваюць, умоўна, нават тыя пытанні Стапені, там Чатам Хаус, так, тыя канцэрты, на якія ходзяць беларусы там у Лідзі ці ў Гародні. Дамінацыя расійскага свету, несумнеўная. І супрацьпаставіць гэтаму на сённяшні дзень ні Еўропа, ні структуры дэмакратычныя, апозіцыйныя нічога не могуць. Ну, Павел, давайте глядзець на рэчы рэальна. У 18-19 годзе і ездзілі спакойна, і межы былі паадкрытыя, і візаў атрымлівалі спакойна. А дамінацыя рускага свету і рускія артысты былі на першым месцы сярод беларусаў. І тады былі, і цяпер ёсць. Што з гэтым рабіць? Нічога не рабіць у гэтым кантэксце. Няхай далей так працягваецца сітуацыя. Зміцер, што, вось які? Просто, значыць, прызнаць, што беларусы таго, гэта рускі свет, навошта мы тады тут з вами размаўляем? Пра што мы з вами размаўляем? Для чаго?
На каго гэта накіравана? Просто сустрэліся два разумных чалавека, паразмаўлялі, разышліся і забыліся. На каго гэта разлічана, як не на беларусаў? На каго усе гэтыя высілкі, медыа працуюць, як не на вызваленне Беларусі? Конечно, оно цяжкае, бо не мае эфектыўных інструментаў уздзеяння, але пазбаўляць саміх сябе магчымасці ўздзейнічаць, адцягваць хаця б кагосьці, там з 10 аднаго ці з сотні там 10, ну тады азначае распісацца ў сваім бяссіллі. Навошта гэта штампаванне гэтых рухаў, навошта гінуць хлопцы ва ўкраіне, за каго яны там гінуць? І гэта азначае, што павінны быць розныя гібридныя інструменты ўдзеяння на Беларусь, на беларусаў, супрацьстаянне расійскім уплывам, нават калі яны зараз не даюць нейкага плёну. Так, у 18-м годзе ездзілі, у 19-м, но але гэта ў пэўным сэнсе спрычынілася да такога нацыянальнага аднаўлення ў 20-м годзе. Гэта кроплі, якія нішчаць гэтыя муры. Я думаю, што нельга так катэгарычна казаць, што эфекту ніякага няма. Калі няма эфекту, то наша праца і дзейнасць абсалютна бессэнсоўна. Ну, а будем все ж таки спадзявацца, што не зусім бессэнсоўная, па кроплі, ну але вельмі, на жаль, паволі гэта ўсё адбываецца, асабліва з улікам таго, вось мы размаўлялі з Аркадіем Мошасам учора, і ён кажа, што на вялікі жаль захад усё больш і больш прыходзіць да такой высновы, пазіцыі, ну і такого бачання, што до такой ступени сателлит Беларусь уже России, что как бы як протяг России, то есть яшчэ одна губерния российская и все, и тому вот такое ставленне. Сами политика у пэўным сэнсе до гэтага заходня спрычынілась. Недальнабачная палітыка, бо з 20 по 22 год на каго, скажите, калі ласка, захад разлічваў пытанні дэмакратызацыі Беларусі? На каго? На Пуціна, на Расею. Яны самі стварылі для сябе вось гэтую ментальную пастку і самі у яе патрапілі і самі яе замацавалі. Калі Меркель звоніць Пуціну, калі Макрон звоніць Пуціну у пытаннях Беларусі, як гэта назваць? Яны самі пераўтварылі ў сваіх галавах Беларусь у губернію. І там на ўседа сваімі выказваннямі. Так а што вы зрабілі, каб гэта не была губернія? Вы візы адмянілі для беларусаў? Адмяніце візы, зрабіце безвізавы рэжым. Не, давайте мы тут беларусам забаронім уезд, выкінем іх з Літвы, забароним им ехать у Литву, Латвию, Эстонию на своих машинах. Это что такое? И они таким чином просто оправдывают свое бессилие, свое неразумение и свою абсолютно нерациональную политику в сегодняшней ситуации. Увесь час оппозиция, думаю, в этом питании была абсолютно одиной. Спростите визовый режим для белорусов. Для расейцаў візы каштавалі Шенген 30 евро, а для беларусаў 90. Это что такое? Что это за палітыка? И чым яны тлумачылі? Яны тлумачылі тым, у нас же нема падпісаных двухбаковых дамоўленасцей. Так у вас з Расіяй колькі было двухбаковых дамоўленасцяў падпісаных? Дзе зараз Расія? Бомбіце мирныя гарады, забіваюць людзей, вось ваша Расія. І вы з Беларусі робіце губернію. Спростите візавы рэжым, дайце магчымасць беларусам больш атрымоўваць візы. Яны баяцца, што калі мы дадзім ім магчымасць выязджаць, то тут адразу агенты ўплыву, гэта агентура з'явіцца. Яна і так з'явіцца. Яна у вас пад носам дзейнічала десяткі гадоў, забівала там мігрантаў, там пакушэнні, там прыехалі з палоніем у Лондон у 2001 ці 3 годзе, атруцілі Літвіненка. Потым пакушэнне на Скрипалей. Это што, як, куды выглядае? У Нідерландах цэлая там была штаб-кватэра ГРУ і СВР дзейнічала, сетку стварыць. А беларусы вінаваты. Беларусы будуць тут ствараць нейкія пагрозы. Гэта абсалютна абсурдная палітыка, і праблема ў тым, што патлумачыць захаду, востра падняць гэтае пытанне,
на размовах няма кому на сённяшні дзень, бо гэта не будзе адпавядаць вось гэтаму агульнаму бачанню. Што мы будзем мець за пазіцыі, хаця хоць раз Ціхановская запярэчыла, ну прабачце, ўжо не хацеў тут да гэтай крытыкі вяртацца, але там ні разу не было запярэчання сур'ёзнага з боку дэмакратычных вось гэтых структур. Акрамя вольнай Беларусі там высылала лісты, як вы прызнаеце Беларусь там губерніяй, рэгіёнам, які літвінізм. Сур'ёзнага запярэчання з боку другіх структур такім дзеяннем не было. Мы напісалі, скіравалі ліст у Брюссель, Еўракамісію з тым, што гэтыя санкцыі, які ўводзім, прапанавалі падпісаць гэты ліст. Неаднакратна з вамі мы размаўлялі і звяртаўся праз вас да ўсіх структур, давайте агульную петыцыю напішем. Што нельга так рабіць, нельга публічную, не некую там кулуарную у калідорах, мы не ведаем, пра што яны там размаўляюць, а публічную, каб гэта было на розных мовах. Усе структуры апазіцыйныя павінны бараніць нацыянальны інтарэс. Ну давайте бараніць разам. Ніхто тут не сядзіць, не акопваецца. Давайте агульную петыцыю напішам, у якой будзе ясна прапісана, што трэба змяняць стратэгію падыходу, змяняць візавы рэжым, змягчаць санкцыі. Я не кажу пра санкцыі супраць там прадпрыемстваў, якія знаходзяцца ў ВПК, і павінны быць адпаведна санкцыі. Як толькі ты што нешта парушыў, як толькі ты становішся пагрозай, табе пажыццёвы бан на ўезд у краіны ЕС, просто пажыццёвы. Вось такія павінны быць метады, якія павінен Захад выкарыстоўваць дзеля таго, каб аказваць уплыў на Беларусь. Нават ідэалагічныя, нават палітычныя. А гэтага нічога не робіцца. Нічога. Вось насамрэч фундаментальна, калі мы кажам па пытаннях вырашэння сітуацыі ў Беларусі, выцягвання Беларусі, ажыццяўлення ўплыву, то тут агульнага дзеяння ніякага няма. Маўчанне. Нейкія кулуарныя размовы, якія кулуарныя, не кулуарныя, яны ёсць, іх няма, ніхто не ведае. А тут павінна быць публічная заява. Публічная, і калі ты умоўна называеш сябе прэзідэнтам-электам, то ты павінна публічна гэта казаць і не баяцца. То вы тут не маеце рацыю. То трэба гэта ввогуле адмяніць. Не можа быць гэтага. Для мяне нацыянальны інтарэс – гэта прыярытэт. Я не магу знаходзіцца ў Літве, калі беларусаў тут просто дыскрымінуюць, калі ім не даюць магчымасці сюды ўехаць. Ну не магу знаходзіцца. Вось такая павінна быць пазіцыя. І гэта не крытыка, гэта прапанова, і гэта просто ацэнка сітуацыі. Бо інакш у такой сітуацыі дэмакратычныя структуры з'яўляюцца інструментамі чужых палітычных інтарэсаў. Чужых, не нацыянальных. І потым у чатах я там, калі пішу пра тое, што неабходна рабіць, пішуць, як беларусы самі вінаваты. Вон ходзяць на канцэрты, там, у крамы, падаткі плоцяць. І знову вяртаемся вось да гэтай сітуацыі. Ну так што, давайте разыходзіцца, такі сэнс, такі існавання ўсіх гэтых дэмакратычных структур. Калі мы за Беларусь, за беларусаў нават у гэтай кантэксце наратыву, у кантэксце ідэалагічным не змагаемся, не выказваемся. Калі не ў крытыку, але просто как бы бачанне працэсаў, якія адбываюцца. Учорашні такі гучны скандал, не скандал, але абмеркаванне таго, што патрапілі на распродаж маёмасць плана перамога. Вот як вы ацэньваеце гэта ўсё? Ну, ведаеце, я ўжо не хачу нічога тут ацэньваць. То ўжо просто паказчык, у якой мы знаходзімся сітуацыі. І пра якія мы перамены можам казаць. Ну добра, калі я разумею, што можа быць там ёсць непатрэбнае, так вы зрабіце абвестку. Скажыце, што вось мы можам аддаць каму патрэбны там, альбо скіраваць у ППК ці ў іншае. Вось ёсць такі набор. Нам ён не патрэбны. Кампутер, рацыі, нажы. Можа быць, хтосьці тут прыдбае ці возьме, перадасць Каліновскаму. Гэта нічога зроблена не было. А вось прадаць адразу, то гэта з'явілася на OLX. Вось і ацэньвайце ментальнасць і свядомасць людзей, якія там намагаюцца за нешта там змагацца і паказваць альтэрнатыву для Беларусі. Потым можна было сказаць, добра, публічна ўсё. Ну вось паглядзіце, мы
у нас такая маёмасць, ніхто не бярэ, ну нам нічога не застаецца, вось як толькі прадаць. Гэта ўсё можна было зрабіць, але паглядзіце, якая ментальнасць глыбока аўтарытарная, усё ўціхара, схавана, каб ніхто не даведаўся, а потым абвінавачваюць СМІ у тым, што яны зрабілі сенсацыю. Вы самі сваімі, прабачце, неразумнымі паводзінамі, як з планам перамога, ну гэта ўжо не ўкладаецца ў ніякія там рацыянальныя тлумачэнні, калі падчас абсалютна левых выбараў узялі, злілі базу, распаўсюдзілі гэта ў плане перамог. Это тое, што называецца аўтарытарная свядомасць, калі ўсё, да чаго ты дакрануўся, гэта тваё. Іх нават разумення не было ў людзей, што гэта дасягненне ўсіх беларусаў, што гэта маёмасць, якая належыць усім беларусам, ну, якія змагаюцца за Беларусь. І можна было ў публічны спосаб усё гэта зрабіць, пазбегчы скандалу, і да яшчэ нехта б сказаў: ой, малойцы, што вы не хаваліся, зрабілі публічна, што ну добра, нікога няма, ніхто не жадае купіць там нейкі стол ці славянскі шкаф, так, ну то мы яго прададзім. А грошы скіруем умоўна в полк Каліноўскага на закупку там неабходных рэчаў, медыкаментаў, хаця яны ж былі, гэтыя пакеты медычныя індывідуальныя, таксама на продаж выступ. Ну як гэта назваць? У мяне, шчыра кажучы, няма дастаткова слову, каб ахарактарызаваць такія дзеянні. Гэта безадказнасць, гэта чыстай вады аўтарытарызм, і так ва ўсім. І так ва ўсіх дзеяннях. І гэта наша праблема. Мы не змаглі перамагчы аўтарытарызм, які сядзіць у галавах, які сядзіць у культуры. І перш чым казаць і выстаўляць прэтэнзіі беларусам, якія ходзяць там на гэтую, частка ходзіць, а частка не, ну якія ходзяць на канцэрт, так вы задайцеся пытаннямі, пастаўце гэтае пытанне і прэтэнзіі для тых, хто называе сябе дэмакратам, а вядзе сябе як апошні аўтакрат і карупцыянер. І гэтыя людзі ў сцяж у палітычным публічным полі. Это у культуры дэмакратычнай гэта ў прынцыпе немагчыма. І пры такой культуры дэмакратычнай, калі яна застанецца пад дамінацыяй аўтарытарызму, зменаў не будзе ў Беларусі. Я не кажу там пра зрынанне рэжыму Лукашенка, я кажу пра рэальныя змены, пра пераход да дэмакраты. Калі такімі метадамі, спосабамі функцыянуюць умоўна дэмакратычныя структуры, не маючы ўлады і доступу да грашэй, то вы сабе можаце ўявіць, як яны, гэтыя людзі, структуры будуць функцыянаваць, калі будуць мець доступ да грашэй і да ўлады. Яны не будуць нічога рабіць, каб гэтую ўладу абмежаваць. Вы нават паглядзіце на захаванне ўсіх людзей, якія лічаць сябе, ну, скажем, кіраўнікамі тых ці іншых структур. Яны ж намагаюцца быць прэзідэнтамі, не змяняючы ні канстытуцыі, не змяняючы ні інстытутаў, ніхто з іх, з тых публічных асобаў, што АПК, што офіс, нават тая ж самая Ціхановская, она не выказалася: я за парламенцкую рэспубліку. Я не хочу, умоўна, вось прэзідэнт-элект, мой тэрмін сышоў, давайте прымем канстытуцыю новую у дэмакратычнай супольнасці, па якой будзе жыць краіна, гэта будзе парламенцкая рэспубліка. Я магу умоўна быць там прэзідэнтам, які выбіраецца без функцый, без паўнамоцтваў, як гэта ў Нямецчыне ці як у Швейцарыі. У Швейцарыі ўвогуле прэзідэнт на 1 год выбіраецца з рады палітычнай урада. Вось на 1 год выбіраецца. І все нормально, краіна функцыянуе, адна з самых заможных. А тут нават у галавах не месца, яны все хочуць быць прэзідэнтам. Навошта Беларусі прэзідэнта ва ўмовах дэмакратычнага транзіту? Там павінна быць моцная дэмакратычная ўлада, якая абапіраецца на парламент, якая абапіраецца на урад. Ну а дзе гэта ўсё ўзяць? Тут іншае пытанне. Але ў галавах вось менавіта гэтая парадыгма, усе імкнуцца быць прэзідэнтам, не абмяжоўваючы свае паўнамоцтвы. Больш таго,
як я паслухаю там прадстаўнікоў НАУ ці там кабінета, яны кажуць, што ў пераходны перыяд неабходна моцная ўлада. Ведаеце, хто гэта казаў? Што беларусы не гатовы да дэмакраты, што будзе цяжка. Это казаў Лукашенко ў 95-96 годзе і казалі палітолагі, якія ў той час абслугоўвалі рэжым, што нам патрэбна моцная ўлада, каб пераадолець гэты крызісны перыяд, і беларусы да дэмакратыі не гатовы. І вось гэтае мысленне, оно ўсцяж засталося там. Навошта вам прэзідэнцкая пасада? Будьце прэм'ерам, будьце спікерам парламента. Это тыя ж самыя, умоўна, паўнамоцніцтвы, але без вось гэтага аўтарытарнага німбу. Для Беларусі гэта небяспечна. Калі мы кажам пра транзітны перыяд. Я згодны, павінен быць моцны пераходны ўрад, там на 6-8 месяцаў, які будзе мець пашыраныя паўнамоцніцтвы, але ніяк не прэзідэнцкая ўлада з неабмежаванымі функцыямі. Але у культуры гэта засталося. Ні на воднай пляцоўцы нідзе не абмяркоўваецца пытанне парламенцкай ці парламенцка-прэзідэнцкай рэспублікі. Все павінна застацца так, як ёсць, толькі памяняцца Лукашенко павінен на кагосьці новага, які, безумоўна, пры такіх умовах, пры такіх інстытутах, пры такой культуры станець Лукашенко 2.0. Я не маю ніякіх сумневаў у гэта. Ну і на завяршэнне да вас, як да доктара паліталогіі, навукоўца і выкладчыка, пытанне. Прагучалі ад Лукашэнкі словы у бок выкладчыкаў: вы людзі прэзідэнта. То есть, а яны давно сталі людзьмі прэзідэнта, то есть прынялі яны вось гэты свой статус, выкладчыкі ў Беларусі? Гэта цягнецца не адзін год, і, безумоўна, тыя, хто фарміруе, выхоўвае дзяцей, выхоўвае будучыню. Это хіба словы належаць братам Стругацкім, і яны маюць рацыю. Якраз такі, калі нехта кантралюе маладое пакаленне, ён будзе кантраляваць будучыню. Бо менавіта зараз закладваюцца гэтыя стэрэатыпы, гэтая парадыгма, культура паводзінаў, і ў гэтым працэсе дамінуючую важную ролю гуляе настаўнік. Не толькі ў працэсе фальсіфікацыі выбараў, куды іх зацягваюць, але перш за ўсё ў выхаванні. І ў выхаванні нацыянальнай культуры, выхаванні нацыянальнай традыцыі і гэтак далей. І Лукашенко ў мінулым годзе казаў, што школа – гэта працяг палітыкі, што школа – гэта частка дзяржавы і павінна рэалізоўваць дзяржаўную палітыку. І зараз ён тое ж самае кажа, настойваючы на тым, каб настаўнікі спрыялі кантролю за думкамі, укладалі патрэбныя думкі. А ў сённяшняй сітуацыі, калі бацькі там нешта баяцца распавядаць ці карыстацца альтэрнатыўнымі крыніцамі, гэта рабіць вельмі проста і вельмі лёгка, асабліва ў школах, якія з'яўляюцца працягам аўтарытарнага мадэлі кіравання. А больш таго, што ўсе школы, універсітэты, калі не былі вычышчаныя да 2020 году, то вычышчаны зараз абсалютна. Там чысткі яны былі з пачатку 2000-х, я падпаў пад чысткі, і там маі шмат калегаў, але пасля 2020 году гэтыя чысткі набылі масавы характар. Зараз там, з таго, што я бачу, не проста лаяльныя людзі, а суперлаяльныя. Як прыклад, гэта абсурдная кніжка па палітэканоміі. Вяртанне да марксізму-ленінізму, аж Лукашенко збянтэжыўся, што вярнуліся з таго, з чаго там пачыналі, што для яго нават стала сюрпрызам, замест таго, каб нейкія інавацыйныя метады гаспадарання і развіцця эканомікі. Ён тут кажа пра новую НТР, а яму прыносяць там... Ён тут сваю капіталістычную алігархічную будуе імперыю, а яму тут пра марксісцкія. І яму тут крытыку годскай праграмы і камуністычны маніфест. Сядзіць там разгублен. Канешне, гэта вось узровень эліт. Я нават не назову гэта элітамі, гэта ўзровень тых людзей, якія вось зараз будуць
фарміраваць новыя пакаленні. Гэта велізарная трагедыя для Беларусі. Уявіць сабе, калі гэтая сістэма будзе існаваць 5 год яшчэ з такімі вось настаўнікамі, рэктарамі, выкладчыкамі, што яны з мазгамі дзяцей зробяць і людзей, калі за іншадумства, за самастойныя думкі будуць рэпрэсаваць там бацькоў, выклікаць за любую ініцыятыву, будуць проста прыціскаць. Яны мэта накіравана, гэта інжынірынг таталітарнай сістэмы, стварэння абсалютна лаяльных людзей, якія б хадзілі на канцэрты там гэтага Газманова і Бузавай і на дыскатэкі БРСМ. Вось іх парадыгма функцыянавання, ну і яшчэ з гэтымі таблічкамі на парады і на всякія маніфестацыі, якія ладзяцца ў рэгіёнах. Гэта жудасна насамрэч. І гэта велізарная праблема. І знову вось сістэмнага супрацьстаяння. Я лічу, што варта было б зрабіць нават онлайн-школы зараз. Калі, я не ведаю, колькі у нас засталося рэсурсаў палітычных, маральных, але лічу, што можна было б зрабіць, вось што можна было зараз зрабіць, гэта зрабіць велізарны онлайн-хаб, онлайн-школы, дзе б выкладаліся па Беларусі, записываліся лекцыі там па матэматыцы, фізіцы, перш за ўсё па гісторыі, па літаратуры, з абсалютным свабодным доступам да нармальных урокаў. Звычайныя урокі па 45 хвілін, дзе павінна быць распісаныя дакладна ад старажытнасці. Я лічу, што і старажытную трэба гісторыю браць, сусветную гісторыю, каб людзі разумелі. Вось тое, што мы можам зараз зрабіць. На што ёсць маглі б знойдзены быць рэсурсы, прычым невялікія, не платформы для галасавання рабіць і для каардынацыйнай рады, а онлайн-школ, у якую б таксама і хадзілі, гэта не замінае рабіць школы беларускія там за межы стацыянарныя, але для беларусаў трэба зрабіць такую вялікую онлайн-школу, змабілізаваць усе рэсурсы. У нас шмат філосафаў, у нас шмат культуролагаў, у нас шмат гісторыкаў, палітолагаў. Давайте зробім гэту онлайн-школу. Калі мы шчыра зацікаўлены ў тым, каб супрацьстаяць таму, што адбываецца ў Беларусі. І гэты капітал палітычны, адукацыйны, з рэальнымі выкладамі, ён нікуды не падзенецца, гэта база для новай школы ў Беларусі. У чым праблема? Відаць, не так просто, хаця, конечно, я цалкам у гэтым і не толькі ў гэтым, але ў гэтым асабліва вас падтрымліваю цалкам. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу сённяшнюю сустрэчу. Такім чынам, яшчэ раз, хто гэта яшчэ не зрабіў, нагадываю, подпісацца на телеграм-канал спадара Павла Усова. Спасылачка будзе ў нас у каментарах. Ну і не забывайся подписываться на YouTube-канал Еврорада. Пакідайце свае каментары, націскайце на звоночек, каб не пропусціць наши эфиры. Ну і расширвайце, каб як мага большая колькасць людзей паслухала наши размовы і развагі Павла Усова. Дзякуй вялікі, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь.